Чыгуначны вакзал, музей гісторыі горада, церквы. Менавіта такім бачыць тысячагадовы Брэст юныя мастакі. На выставе, якая з'яўляецца вынікам міжнароднага конкурсу дзіцячага экслібрысу, прадстаўлена больш за 60 работ на тэму гісторыі роднага краю. Іх ацэньвалі прафесійныя графікі, члены Беларускага саюза мастакоў. Было 3 возрастных номинации. Первая возрастная номинация 12-13 лет, вторая 14-15 и третья 16-17. И гран-прі. Гран-пры атрымала праца Марыі Шумскай, навучэнкі дзіцячай школы выяўленчых мастацтваў імя Алонцева. У арт-прасторы бібліятэкі яна ў самым цэнтры. Все, считающие себя библиофилами, они имеют личные библиотеки и их каким-то образом помечают. Так вот, экслибрис – это есть такая маленькая гравюрка, которая вклеивается в разворот книги и указывает на принадлежность книги определенному коллекционеру. У гэтым годзе арганізатары таксама плануюць правесці конкурс экслібрысу, аднак на гэты раз маляваць будуць рыбу, бо яна ў міфах, казках, былінах і ў паўсядзённым жыцці. Пазнаёміцца з гэтай экспазіцыяй можна да 18 мая. Юлія Краўчук, Тацяна Ігнатавец, Вячаслаў Сянкевіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».